пацукі, замахі, 18+, якія правакацыі выяўлялі ўлады перад выбарамі. Амаль кожны перадвыбарчы перыяд у Беларусі суправаджаўся маніпуляцыямі і запужваннем грамадства вонкавай пагрозай. Натовские войска ляскают гусеницами у наших ворот! Яшчэ ў 1994 годзе адбыўся замах на будучага дыктатара. Быццам бы ўначы на аўтадарозе Віцебск-Лёзна ў Мерседес з Лукашэнкам двойчы стрэлілі з нявызначанага аўтамабіля. Многія эксперты сыходзяцца ў меркаванні, што лёзнінскі замах быў інсцэніроўкай. У 2006 годзе беларусаў пужалі магчымымі тэрактамі ў школах і атручваннем сістэмы водазабеспячэння мёртвымі пацукамі. Чтобы отравить население, надо было словить крысу или мышь, убить ее и кинуть в ведро с водой. В течение 2 недель она там лежит, разлагается, вода получается отравлена. 2010 год запомніўся жорсткім разгонам плошчы і прапагандысцкім фільмам «Жалезам па шкле». У ім расказвалася, як кандыдаты набывалі ва ўкраіне металічныя штыры, нажы, а яшчэ захоўвалі ў гаражы патроны, аўтаматы, выбуховыя сродкі і гранатамёт. Напярэдадні выбараў 2020 года першая гучная правакацыя адбылася 29 траўня ў Гродні. Усё пачалося з жанчыны, якая чапляла Сергея Ціханаўскага правакацыйнымі пытаннямі. У спрэчку ўмяшаліся міліцыянты, а Ціханаўскага ў выніку затрымалі. У сярэдзіне ліпеня ўлады спрабавалі дыскрэдытаваць Валерыя Цапкалу, распаўсюджваючы ролік з чалавекам, падобным на палітыка, і 2 жанчынамі. Супраць Віктара Бабарэкі пачалася іншая кампанія. Былы кіраўнік КДБ Іван Тэртэль заявіў, што за дзейнасцю банкіра стаяць лялькаводы, вялікія начальнікі з Газпрама, а можа і нехта вышэйшы. Ну і нельга забывацца на вагнераўцаў з расійскім грамадзянствам, якія хаваліся ў беларускіх лясах і рыхтаваліся дэстабілізаваць абстаноўку.